У эфіры Белсату кароткі выпуск навінаў серады 15 лістапада. У студыі для вас працуе Александр Баразенко. Вітаю. Валавы ўнутраны прадукт Беларусі за 10 месяцаў павялічыўся на 3,8%. Такія звесткі прывёў міністр эканомікі Александр Чарвякоў. Чарвякоў зазначыў, што беларускай эканоміцы ўдалося цалкам скампенсаваць страты на вонкавых рынках. Цяпер задача ўраду захаваць існыя паказнікі да канца года. Варта зазначыць, што пададзены Чарвяковым як поспех рост ВУП зафіксаваны ў параўнанні з мінулым годам, калі беларуская эканоміка страціла амаль 5% валавага ўнутранага прадукту. Беларускае войска прыняло на ўзбраенне комплекс рэактыўнай сістэмы залпавага агню «Полонез-М», паведамляе прэс-служба Міністэрства абароны. Мадэрнізаваны «Полонез» можа наносіць адначасовы удар па 8 цэлях на адлегласці да 300 кіламетраў, зазначаюць у ведамстве. Прыняцце на ўзбраенне новых узораў там назвалі элементам стрымлівання. У маладзечні касірка крамы дала прачуханкі рабаўніку. 34-гадовы мужчына надумаў скрасці выручку ў адной з мясцовых крамаў. Прыставіў да горла касіркі нож, але жанчына не спалохалася і проста двойчы адвяла руку рабаўніка. Злачынца ўцёк, але праз некаторы час пастанавіў скрасці бутэльку гарэлкі ў іншай краме. Там яго і затрымалі супрацоўнікі аховы і міліцыі. Супраць мужчыны, які раней быў пад судом, пачалі крымінальную справу за разбой. Два чалавекі загінулі ў выніку пажару ў Ганцавіцкім раёне Берасейскай вобласці. Целы 74-гадовага мужчыны і 66-гадовай жанчыны ратавальнікі знайшлі ў часе ліквідацыі пажару ў прыватным доме ў вёсцы Люсіна. Абставіны здарэння высвятляюцца следчымі. Папярэдняя прычына трагедыі – неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні. Уначы Расія атакавала Селыдава Пакроўскага раёну Донецкай вобласці. Па розных раёнах гораду расейцы выпусцілі 4 ракеты С-300. Адна з іх цалкам зруйнавала пад'езд жылога 4-павярховага будынку. Адна асоба загінула, 5 пацярпелі, сярод іх дзіця. Ратавальнікі працягваюць шукаць пацярпелых пад заваламі. Армія Ізраілю праводзіць аперацыю на тэрыторыі найбуйнейшага ў сектары Газа шпіталю Аш-Шифа. Паводле выведак Ізраілю і ЗША, там месяца ўваход у адзін з галоўных падземных камандных пунктаў баевікоў Хамасу. Телеканал Аль-Джазіра паведамляе, што ў галоўным двары шпіталю стаяць ізраільскія танкі, а салдаты цагалю зайшлі ў адзін з корпусаў лякарні. Паводле падкантрольнага Хамасу Міністэрства здароўя Палестыны цяпер у 6 карпусах Аш-Шифы застаюцца прыблізна 2300 асобаў. Пацыенты, работнікі і мясцовыя жыхары, якія хаваюцца ад баявых дзеянняў. У цагалі заявілі пра гуманітарны калідор для цывільных асобаў. Ізраільскія вайскоўцы правяраюць памяшканні комплексу. Паведамленняў пра баявыя сутыкненні пакуль не паступала. Кіраўнік Кітаю Сі Цзіньпінь прыбыў у ЗША. У праграме 3-дзённага візіту сустрэча з прэзідэнтам Джо Байдэнам. Акрамя двухбаковых сустрэчаў, Сі Цзіньпінь возьме ўдзел у саміце азіяцка-ціхаакіянскай эканамічнай супрацы. Гэта першы візіт кітайскага лідара ў ЗША за апошнія 6 гадоў. Чакаецца, што падчас сустрэчы Джо Байдэн і Сі Цзіньпінь абмяркуюць урэгуляванне эканамічных стасункаў паміж краінамі, аднаўлення вайсковых кантактаў паміж ЗША і Кітаем, а таксама сітуацыю ў тайваньскай пратоцы, вайну на Блізкім Усходзе і расійскую агрэсію супраць Украіны. У ЗША спадзяюцца пераканаць Кітай паўплываць палітычна і эканамічна на спыненне баявых дзеянняў ва ўкраіне. Вызначаныя пераможцы і лаўрэаты літаратурнай прэміі імя Францішка Аляхновіча за творы, што грунтуюцца на асабістым турэмным досведзе аўтараў. Сярод адзначаных сёлета аўтараў Алесь Бяляцкі, Олег Груздзіловіч, Павел Севярынец і Сергей Ціханоўскі. Імёны некаторых аўтараў і назвы твораў застануцца непублічнымі з мэтаў бяспекі, зазначаюць арганізатары прэміі «Беларускі пен». Там адзначаюць, што ўручаць прэмію за творы турэмнай літаратуры будуць да часу, пакуль сітуацыя ў краіне будзе даваць да гэтага падставы. Але спадзяюцца, што неўзабаве прэмія імя Францішака Аляхновіча страціць актуальнасць. Год пад знакам штучнага інтэлекту. Кембриджскі слоўнік англійскай мовы назваў словам года «галюцынаваць», якое атрымала новы сэнс з развіццём тэхналогіяў штучнага інтэлекту. Складальнікі слоўніку адзначаюць, што слова выкарыстанае ў значэнні ілжывай інфармацыі, згенераванай штучным інтэлектам. Выбар тлумачыць тым, што новае значэнне яскрава паказвае дыскусійнасць тэмы выкарыстання штучнага інтэлекту. Раней «ША» і «штучны інтэлект» словам года назваў і брытанскі слоўнік Колінз.
І гэта ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Заклікаю, калі для вас гэта бяспечна, ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам, каб ён патрапіў да як мага большай колькасці гледачоў. Поўная інфармацыйная карціна дня, як заўсёды, у вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».